Этнический хор с острова Сардиния выступил с единственным концертом в Минске. Древнее песнопение «Теноры» включено в список шедевров устного и нематериального наследия человечества ЮНЕСКО. В репертуаре итальянских гостей десятки мотивов и ни одной партитуры, убедились наши корреспонденты. Итальянцы не только спели Белорусской державной академии музыки, але и показали документальное кино про Сардинию. Гости хор «Тенорос Мамеада» с провинции Нуаро. Дарэчы, этнічныя спевы «Тенорос» упершыню прагучалі на беларускай пляцоўцы, да и наогул на ўсёй постсоветской просторы. Квартэт вокалистов так спяшаўся до белорусской публики, что на пляцоўку приехал одразу з аэропорта. Не поспели нават чамаданы покинуть у гостиницы. Адзінае, на распяванне ўсяго некалькі хвілін, але по правилах распрацоўваць горло трэба каля гадзіны. Гэтыя спевы ведаюць усе на вострове Сардиния. Аднак востраў дастаткова вялікі, няма магчымасці зрабіць адзіную школу, дзе б навучалі гэтаму мастацтву. Таму майстэрства этнічных спеваў перадаецца вусна, з пакалення ў пакаленне. Этнічныя спевы не абмяжоўваюцца выкананнем тэкстаў. Значнае месца займае касцюм. Колькасць элементаў і колер цалкам залежыць ад той мясцовасці, дзе нарадзіўся пэўны калектыў. Дарэчы, у самай беднай вёскі самае каштоўнае ўбранне салістаў. Квартэт «Тенорос Мамеада» доўга не выбіраў свае касцюмы. Салісты ж родам з адной правінцыі. Галоўным элементам нашага касцюма з'яўляюцца нашы душы. Менавіта гэта мы і перадаем са сцэны падчас выступлення. Гэтаму вучым нашу моладзь. Разам вокалісты выступаюць ужо 30 гадоў, наведалі амаль усю Еўропу, былі і на Кубе. У іх рэпертуары десяткі матываў і ніводнай партытуры. Ганна Савуткіна, Віктор Шпак, Першы канал.